Росія намагається усе більше затягувати Білорусь у війну. Про це у своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Він також наголосив, що доручив підготувати план оборони на випадок прориву з боку сусідньої країни. Хочуть значно більше втягнути Білорусь у війну, та саме з території Білорусі розпочати додаткові агресивні операції або проти нашого Чернігівсько-Київського напрямку, або проти однієї з країн НАТО, які поруч з Білорусі. Звісно, ми будемо і надалі захищати Україну, захищати наших людей, українців. Я доручив нашим силам оборони та безпеки України підготувати план реагування. І на ставці ми розглянемо та затвердимо. Чернігівсько-Київський напрямок ми будемо посилювати. Партнери теж знають, що відбувається і до чого схиляють Білорусь. Павло Латушко, заступник керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова Народного антикризового управління, доєднується до нашого ефіру. Будемо розбиратися із ймовірністю такого удару з боку нашого сусіду і не тільки. Вітаю вас, пане Павле. Вітаю вас і вітаю всіх глядачів. Отже, наскільки це, на вашу думку, вирогідно, що дійсно Путін зараз виношує такі плани і хоче затягнути Олександра Лукашенка в війну проти України? Верагоднасць пацвярджаецца выказваннем самого Лукашэнкі. Апошнім часам, пасля таго, як ён вярнуўся з Масквы 9 мая, ён канкрэтна выказаўся, што вакол нас ворагі, назваў эсэсаўцы былыя, таксама бандераўцы, сказаў лясныя брацці, браты, якія ў Літве, і нават зрабіў такую пагрозу, што там штосьці робіць з могілкамі савецкіх салдат, то мы павінны гэта ўсё вярнуць. Так вось якім чынам вярнуць? Гэта незразумела. Пазней у панядзелак, гэта 11 мая, ён склікаў нараду, дзе быў прэм'ер-міністр, міністр абароны, начальнік генеральнага штаба і старшыня прамысловага камітэту, які адказвае за вайсковую прамысловасць. І там ён прамым тэкстам сказаў, што Беларусь можа стаць, тэрыторыя Беларусі можа стаць тэатрам баявых дзеянняў. То есть тэрыторыя Беларусі фактычна можа стаць тэатрам баявых дзеянняў. Наступнага дня ён зноў запрасіў міністра абароны Хрэніна і сказаў, што мы павінны рыхтавацца да вайны. І сказаў, што мы далей будзем мабілізаваць часткі ўзброеных сілаў Беларусі. Уся гэта рыторыка пацвярджаецца не толькі словамі, але і дзеяннямі Лукашенка, бо мы ўжо казалі ў эфіры аб тым, што Лукашенка за гэтыя гады значна павялічыў выдаткі на бюджэт вайсковы. Толькі за 4 гады ў 5 разоў ён павялічыўся. У 5 разоў. Да, ён не самы вялікі ў Еўропе, зразумела, бо беларуская эканоміка слабая, але ў 5 разоў павялічыць. Ён будуе лініі Хрэніна, абаронныя лініі. Гэта Валкавыскі, Смаргонскі накірунак, гэта бліжэй Літвы, таксама Брэсцкі накірунак, гэта бліжэй Украіны. Праведзена праверка і трэніроўкі ўсіх баявых падраздзяленняў Беларусі. 5000 бомбасховішчаў праверана. Паветраная трывога аб'яўляецца, адбываецца праверка. Закуплена толькі ў 2024 годзе 4600 новых відаў узбраенняў у беларускую армію. Зменена сістэма мабілізацыі на лічбавую мабілізацыю. Мабілізаваць можна ўжо і тых, хто адбывае ў калоніях пакарання. Фактычна такі расійскі падыход. Тэрытарыяльная абарона створана. Вось зараз ідуць вучэнні ў Віцебскай обласці тэрытарыяльнай абароны. Гэта 150 000 чалавек. Нават у раёнах закупляюць бронежылеты, бронекамізэлькі. Да? Так што, і гэта не ўсе факты, якія я прыводжу. Южна-паўднёвае камандаванне створана менавіта ў Гомельскай вобласці. Так што Лукашенка сапраўды выдатковыя сродкі і нават змяніў заканадаўства. Заканадаўства Беларусі зараз дазваляе наносіць папераджальныя удары па тэрыторыі краін суседзяў, калі, першае, там адбываецца скапленне вайсковых сілаў, альбо адбываецца мабілізацыя. Альбо трэцяя прычына, калі існуе іншая пагроза Беларусі. То есть фактычна развязаны рукі. Лукашенко можа ў любы момант нанесці удар па тэрыторыі суседняй краіны. Всё гэта, конечно, выклікае заклапочанасць, але самастойна Лукашенко не пойдзе на вайну, не пойдзе. І калі толькі будуць рускія войскі на тэрыторыі Беларусі, вось тады ён лагістычна, інфраструктурна, можа нават нейкай частку сіл спецыяльных аперацый можа дапамагчы, але сам ён не пойдзе на тэрыторыю іншай краіны. Ён гэтага вельмі баіцца. Але така підготовка, яку ви описали, виглядає дійсно дуже серйозно. От зараз така моя суб'єктивна думка, що я після того, як ви відповіли, став більш серйозно ставитися до цієї загрози. Але питання, а чому він це все робить? Чому це все змінилося? Ну ніби вдавалося йому
кілька років широкомасштабного вторгнення Росії в Україну балансувати. Так, на початку він дав свою територію для проходження військ, але чому саме зараз вся ця підготовка відбувається? Що стало мотивом, що стало стимулом? Подготовка началась с 2022 года. Кто хочет детально прочитать, опубликован на нашем сайте Народного антикризисного управления справаздача. Беларусь ніколи не была так падрыхтавана до войны, як зараз. Гэта яшчэ раз не означае, что она пойдзе на войну, але ніколі столькі не інвеставал. Чаму зараз? Таму што ён павінен выконваць заданні Пуціна. Пуцін ему кажа рыхтавацца, і он посылаецца, дарэчы, на сустрэчы з міністрам обороны Хрэніным, што дзякуючы Расіі мы купілі новыя верталёты, новыя самалёты, сістэму проціпаветранай обороны. Ён выконвае ў гэтым кантэксце задання Пуціна. І калі Пуціну спатрэбіцца, Лукашенко разумее, што адмовіць Пуціну ён не зможа. Ён можа упірацца нейкі час, але крытычнай сітуацыі ён не адмовіць. Значыцца, ён разумее, што будзе удар у адказ. Украіна папярэджвала Лукашенко ўжо неаднойчы, прэзідэнт Зеленскі. Калі ён пойдзе другі раз на Кіеў, паспрабуе, скажем так, паспрабуе толькі гэта зрабіць у кірунак Кіева, то будзе удар у адказ. І, конечно, Лукашенко хоча быць падрыхтаваны да гэтага удара да адказ. Ён уже нават салдатам казаў і афіцэрам, калі там 1 красавіка нараду праводзіў, ён казаў, што будзеце паміраць падчас войны. Так вось, каб вы меньше паміралі, і дае там інструкцыі. Пазней казаў, я наперадзе вас не пабегу у атаку, я буду ісці ззаді, а вы будете ісці першымі. То есть ён нават жыллё дае вайсковым, нібы на той выпадак, калі яны будуць забітыя на вайне, каб хаця бы жыллё сем'ям засталося. Ён такія выказванні робіць. Так што ён нават псіхалагічна рыхтуе грамадства да сітуацыі вось гэтай чырвонай лініі. Калі, не дай Божа, я як беларус, конечно, вельмі гэтага не хачу, калі ракеты паляцяць у Беларусь, і калі Лукашенко сапраўды пойдзе на гэтай дзеянні ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі другі раз. Пане Павле, ще новина з'явилася. Те, що на засіданні Комітету міністрів Ради Європи схвалили запуск спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії. Про це написала «Українська правда». Рішення підтримали 37 держав. Заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра заявила, що це вперше, коли після Нюрнберга і Токіо з'являється окремий механізм відповідальності за розв'язання війни. А очільник українського МЗС озвучив імена злочинців, які потраплять під цей трибунал. І у нас є пряма мова, давайте її послухаємо. Путін завжди хотів увійти в історію, і цей трибунал допоможе йому в цьому. Він увійде в історію як злочинець, і не він один. Путін, Шойгу, Герасимов, Бортников, Золотов, Медведєв, Патрушев, Лукашенко та інші. Сьогодні всі вони отримали свій квиток до Гааги. Пане Павле, наш міністр закордонних справ в цьому перечні упомянув і Лукашенка. Як вважаєте, чому він потрапляє в цей список і які це може бути наслідки для його уряду? Тому што ён адказны за акт агрэсіі. Пасля Літвы Украіна аплаціла таксама білет Лукашенку ў Гагу, бо Літва, мы працавалі над гэтым разам з урадам Літвы, нашая каманда, дзякуючы ёй, пракурор 12 сакавіка распачаў афіцыйнае расследаванне злачынстваў супраць чалавечнасці, здзейсненых на беларускім народзе. І міжнародны крымінальны суд уже вядзе гэтую справу, і Лукашенко за гэта атрымае ордер на арышт. Мы таксама, я як член дэлегацыі Коордынацыйнай рады, вось у нас зараз ідуць выбары ў гэты прадстаўнічы орган, ініцыяваў папраўку падчас паседжання парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, дзе гэтая папраўка была прынята, у тым ліку і пры падтрымцы дэлегатаў Верхоўнай Рады Украіны. Я магу нават зацытаваць, што асамблея падкрэслівае, што юрысдыкцыя спецыяльнага трыбунала павінна распаўсюджвацца на злачынства агрэсіі, здзейсненыя так званым беларускім кіраўніцтвам. Таму сёння міністр замежных спраў Украіны меў поўнае права заявіць, што пад фокусам адказнасці спецтрыбунала будзе знаходзіцца Лукашенко і яго хаўруснікі, у тым ліку міністр обороны Хрэнін, якога мы сёння узгадывалі. Лукашенко падпадае пад юрысдыкцыю гэтага трыбуналу, і мы зараз, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, ўжо збіраем доказы гэтых усіх дакументаў, і адразу, як завершым гэты збор, разумею, што і Украіна мае дастаткова, перададзім генеральнаму прокурору Украіны і прокурорам спецтрыбунала адказнасці за агрэсію. Прадстаўленне тэрыторыі краіны для вайсковага нападу ў адносінах трэцяй краіны у адпаведнасці з рэзалюцыяй Генеральнай асамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый 1974 года з'яўляецца актам агрэсіі. Лукашенко злачынец, і ён за гэта павінен панесці адказнасць.
Пане Павло, дуже вам дякуємо. Павло Латушко, заступник Дякую. керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, голова Народного антикризового управління, був з нами.